Вітаю вас! У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Адкрыццё спа-цэнтра, канцэрты і спаборніцтвы. Праграму святкавання Дня горада агучылі ў медыяцэнтры. Віцебск збірае сяброў. Стартаваў 6-й адкрыты чэмпіянат Беларусі па парашутным спорце ветэранаў-парашутыстаў і ветэранаў баявых дзеянняў. Сустрэча без гальштукаў. Мітап для маладых педагогаў арганізаваў Віцебскі абласны інстытут развіцця адукацыі. Спа-цэнтр «Паўднёвы» на вуліцы воінаў-інтэрнацыяналістаў у Віцебску плануюць адкрыць у наступныя выхадныя. Пра гэта стала вядома на прэс-канферэнцыі, прымеркаванай да Дня горада і 81-й гадавіны вызвалення Віцебска ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Па традыцыі 26 чэрвеня запланаваны мітынг, ускладанне кветак і вянкоў на плошчы Перамогі, а ў суботу цэнтр горада ператворыцца ў адну маштабную святочную пляцоўку. Для гараджан і гасцей паўночнай сталіцы майстар-класы, выставы, канцэрты, флэш-мобы, спектаклі, спартыўныя спаборніцтвы, дзень моладзі і работа інтэрактыўных пляцовак. Усяго ў праграме больш за 100 мерапрыемстваў. У святочны для Віцебска дзень у летнім амфітэатры назавуць імёны ўладальнікаў гарадской прэміі «Віцебчанін года». Концертные номера будут сформированы так, чтобы никто из зрителей не остался равнодушным. Это нацелено будет и на молодежную аудиторию, на людей разного возраста. Ну и, как модно сейчас говорить, хедлайнер, звезда. Это наш удивительный ансамбль «Сябры». К Дню города мы начнем готовиться заранее, и уже на этих выходных, 21-22 июня, пройдет наш очередной фестиваль реконструкторов, который нас погрузит в Средневековье. На нашей площадке парка Мазурина пройдет фестиваль «Плоская гора». Там, конечно же, будет огромный лагерь реконструкторов. Уже более 20 клубов заявилось, и большой концерт в летнем амфитеатре 28 июня. И, конечно же, большая танцевально-развлекательная программа на площади Победы, куда мы приглашаем кавер-бенды. И это будут не только наши витебские кавер-бенды, но и наши кавер-бенды-гости из города Минска. Хедлайнером будет кавер-бенд «Казано». Я думаю, что действительно вот это вот праздник, пускай это вот этот яркий субботний день, он запомнится, мы признаемся в любви в очередной раз нашему городу и посвятим ему самые лучшие произведения. Суботнім вечарам на плошчы Перамогі гала-канцэрт папулярных выканаўцаў. Яркім завяршэннем свята стане феерверк. Культурна-забаўляльныя і спартыўныя мерапрыемствы працягнуцца і ў нядзелю 29 чэрвеня. За плённую дзейнасць, падрыхтоўку высокакваліфікаваных спецыялістаў і развіццё творчых здольнасцяў моладзі. Падзяка прэзідэнта Беларусі аб'яўлена выкладчыку Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта Ірыне Шчурок. Яна стала адным з 7 педагогаў краіны, якія ўдастоены такога гонару. Любоў да медыцыны перадалася ад старэйшых пакаленняў. У сям'і некалькі работнікаў аховы здароўя. Агульны стаж працоўнай дынастыі налічвае 150 гадоў. Сёння Ірына Шчурок, практыкуючы алерголог, прыём вядзе ў Віцебскай абласной бальніцы. Свае тэарэтычныя і практычныя веды перадае студэнтам ВДМУ. Акрамя гэтага актыўна займаецца навуковай дзейнасцю. Распрацавала і ў далейшым пачала прымяняць на практыцы метады дыягностыкі алергіі на кампаненты вакцын. Летась праект атрымаў грант прэзідэнта Беларусі. Сёлетняя высокая ацэнка дзейнасці стала стымулам працягваць даследчую работу. Пандемия COVID-19 оставила после себя для нас определенные уроки. И мы видим, что вирусные инфекции очень часто провоцируют дальнейшее проявление аллергических заболеваний. Мы наблюдаем высокий всплеск пациентов с острой крапивницей, бронхиальной астмой. И это именно тот классический пример, когда инфекция может провоцировать проявление аллергических заболеваний. Но, к сожалению, на данный момент методов диагностики, которые бы точно подтвердили этот процесс, нету. Поэтому занимаемся разработкой именно этих методов. Падзяка прэзідэнта Беларусі аб'яўлена не толькі выкладчыкам, а і студэнтам вышэйшых навучальных устаноў краіны. За выдатныя поспехі ў вучобе і актыўную грамадскую дзейнасць адзначана студэнтка 5-го курса Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны Лізавета Дударова.
Сустрэча без гальштукаў. Метап для маладых педагогаў рэгіёна Віцебскі абласны інстытут развіцця адукацыі арганізуе ў 5-й раз. Сёлета ў мерапрыемстве ўдзельнічаюць больш за 130 чалавек, каманды 20 раёнаў вобласці. Педагогі устаноў дашкольнай, агульнай сярэдняй, спецыяльнай адукацыі са стажам работы да 3 гадоў. На завочным этапе прадставілі эсэ на тэму «Настаўнік вачыма дзяцей». На вочным прэзентавалі візітныя карткі каманд и продемонстрировали свои веды в интеллектуальном квесте. Выявить таланты, заинтересованность молодых педагогов, рассмотреть их увлечения. И, конечно, это важный спектр проведения мастер-классов, помощь молодому педагогу, пополнение копилки его педагогических приемов, арсенала, его методики преподавания. На метапе уже не впервые, уже даже, наверное, 3-й, наверное, раз участвую. Ну, что самое удивительное, вот каждый раз он чем-то поражает. Что-то вот новое открывается, как, казалось бы, мастер-классы. Но вот что вот еще можно показать, чем можно удивить, находится. И что-то интерактивные какие-то моменты, и какие-то вот познавательные, что вот можно в своей деятельности использовать. Мне очень нравится участвовать в таких мероприятиях, потому что это встреча со старыми знакомыми, это встреча со своими же одноклассниками, одногруппниками, которые остались в профессии, которые продолжили свой педагогический путь. Также очень интересно посещать мастер-классы педагогов уже с большой буквы, на которых хочется равняться. Мы уже здесь все сдружились, некоторые ребята приходят новые, заново узнаешь кого-то, общаешься. Очень интересно делиться опытом и себя показать, на других посмотреть. Очень яркое мероприятие, и хочется вновь и вновь сюда возвращаться. Педагоги со стажем провели для молодых коллег интерактивные гульни и мастер-классы по формированию функциональной грамотности и выкарыстанию сродков визуализации. Поделились профессийным досведом, открыли секреты формирования эмоциональной сферы навучэнцаў и паспяховай вучебной мотивации. Тым часам працяглыя дажджы стрымліваюць тэмпы работ на палетках в области. Корманарыхтоўка ў рэгіёне толькі пачала набіраць абароты. Аграрыі ўбралі больш за трэць травяных палёў. Назапасілі па 2,9 цэнтнера кармавых адзінак на умоўную галаву жывёлы. У асноўным рыхтуюць сянаж. Яго заклалі больш за 360 тысяч тонн. У Глыбоцкім раёне ўсе 10 гаспадарак масава ўключыліся ў корманарыхтоўку. Страў першага ўкосу сёлета намерены назапасіць палову ад агульнага аб'ёму кормов. Задача – забеспечить трывалую кормовую базу. По этому году с учетом сенажа и силоса и сена планируем заготовить 30 кормовых единиц, что плюс 3 кормовых единиц к уровню прошлого года будет. С первого укоса мы планируем заготовить это 15 кормовых единиц. Трава первого укоса – самый полноценный корм и самый питательный корм, потому что у нас посеяно около 2000 люцерны, то есть мы ждем фазы ботанизации, будем просто на кошение, чтобы положить тоже корм богатый белком, также бобовыми трав, чтобы заготовить больше богатый белком, протеином. Страў першага ўкосу аграрыі Віцебскай вобласці сёлета плануюць нарыхтаваць каля 300 тысяч тонн травяністых кармоў ці па 8 цэнтнераў кармавых адзінак на умоўную галаву жывёлы. Уборку травяных палеткаў намераны завяршыць да канца месяца. Парашютны фестываль «Віцебск збірае сяброў» аб'яднаў каля 40 спартсменаў з Беларусі і Расіі. Урачысты старт форуму далі на аэрадроме аэраклуба імя Гараўца ДТСААФ. Галоўнай падзеяй стане адкрыты чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па парашютным спорце ветэранаў-парашутыстаў і ветэранаў баявых дзеянняў. Сёлета разам з самымі вопытнымі спартсменамі будуць спаборнічаць зусім юныя. Узрост удзельнікаў ад 15 да 72 гадоў. Фестываль будзе ладзіцца на працягу некалькіх дзён. Самая відовішчная частка, безумоўна, скачкі з парашутам на дакладнасць прызямлення. Прадугледжаны камандны і асабісты залікі. Фінал спаборніцтваў пройдзе 21 чэрвеня на плошчы Тысячагоддзя ў Віцебску. Адразу пасля прызямлення у спартсменаў будзе магчымасць абмеркаваць свае выступленні з гледачамі. У меня 70 прыжков. Эти соревнования будут мои первые. Очень бы хотелось получить новый опыт в первую очередь. А старшие спортсмены, мы на них больше ориентируемся, мы учимся от них новому, получаем опыты от них также. Да, смотрим, получаем советы от ветеранов, от более опытных спортсменов.
смотрим на их результаты, смотрим, как они работают, и получаем опыт. Это замечательно, что проходят такие соревнования, побольше бы их проводились. Задача не победить, а задача достойно выступить, пообщаться с ребятами, подзарядиться, и после этого зарядка очень плодотворно действует на весь сезон оставшийся. Фестываль «Віцебск збірае сяброў» сёлета ладзіцца ў 6-й раз. Форум – гэта не толькі спартыўныя дысцыпліны, а і насычаная культурная праграма. У гэтым годзе для парашутыстаў арганізуюць цікавыя экскурсіі па абласным цэнтры і Оршы. Папарыцца ў лазні, пагадаць на нарачонага і далучыцца да вялікага карагоду. Усё гэта прапануе музей-сядзіба Ільі Рэпіна з Драўнёва. 5 ліпеня тут пройдзе Купала-фэст. Начны оупен-эйр прадугледжвае насычаную праграму, у тым ліку традыцыйныя купальскія абрады. А яшчэ выступленні артыстаў і кавер-бэндаў, яскравае шоу байкераў, квесты і інтэрактывы, фотазоны і кірмаш народных майстроў. Ансамбль танца, музыкі і песні «Талака» выступіць перед гостями со специальной программой. Мероприятие очень важное, и вообще оно обещает быть таким большим событием для нашего города, для нашей области, для тех, кто решит к нам приехать в гости. Купала-фест 2025 расширяет свою концепцию и предлагает гостям, жителям нашего города провести купальский вечер под открытым небом. Это будут такие аутентичные моменты с купальской атмосферой. Это будут русалки, это зажжение главного купальского костра, это специально приглашенный гость, группа «Добро», всем известная, это выступление кавер-бэндов. Святло купальскіх вогнішчаў, песні пад зорным небам і магія летняй ночы. Купала-фэст у Здраўнёве аб'яднае людзей розных узростаў, каб узгадаць народныя традыцыі і акунуцца ў непаўторную атмасферу старадаўняга свята. У Віцебску маленькі хлопчык загінуў, выпаўшы з акна 10-го паверха. Трагедыя адбылася вечарам панядзелка. Выпадковы мінак заўважыў на зямлі каля шматпавярхоўкі цела дзіця з цяжкімі траўмамі. Мужчына неадкладна выклікаў экстранныя службы. Медыкі спрабавалі выратаваць малога, аднак ён памёр. Как выяснили следователи, семья приехала в Республику Беларусь из другой страны и временно гостила у своих родственников. На момент трагедии родители находились на кухне, в то время как 3 малолетних детей играли в соседней комнате. На месте происшествия работала следственно-оперативная группа. По данному факту Витебским городским отделом Следственного комитета проводится проверка. Следователи устанавливают обстоятельства произошедшего, а также причины и условия, которые привели к гибели ребенка. Следчыя заклікаюць бацькоў не пакідаць малалетніх дзяцей без нагляду нават на непрацяглы час, абсталяваць вокны замыкальнымі прыладамі, расказаць дзецям пра элементарныя правілы бяспекі. За выхадныя ў паўночным рэгіёне адбыліся 5 пажараў. Загінуў 1 чалавек, яшчэ 1 атрымаў апёкі. Асноўныя прычыны ўзгаранняў – неасцярожнае абыходжанне з агнём, а таксама парушэнне правілаў эксплуатацыі печнага ацяплення і электрычнага абсталявання. У параўнанні з мінулым годам у Віцебскай вобласці вырасла колькасць пажараў і ахвяр агню. Ратаўнікі заклікаюць строга выконваць правілы бяспекі. Спасатели призывают граждан привести свое жилище в пожаробезопасное состояние, отремонтировать печное отопление как дома, так и в хозяйственных постройках, не оставлять без присмотра включенными в сеть электробытовые приборы, в том числе зарядные устройства, и, конечно же, отказаться от привычки курить дома. В целях личной безопасности МЧС рекомендует установить в жилых комнатах своих домов автономные пожарные извещатели. Прибор уже на ранней стадии обнаружит задымление и оповестит звуковым сигналом об опасности. Супрацоўнікі МНС заклікаюць грамадзян быць пільнымі, асабліва ў пажаранебяспечны сезон. У выпадку ўзнікнення надзвычайнай сітуацыі неадкладна паведаміце па тэлефоне 101 альбо 112.
Адразу два старты ў адным. У Віцебску ладзіцца першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Барацьбу за медалі вядуць больш за 100 спартсменаў. Яны прадстаўляюць усе рэгіёны нашай краіны і горад Мінск. Удзельнікі рэспубліканскіх стартаў з'яўляюцца бліжэйшым рэзервам нацыянальнай зборнай. Паралельна ў цэнтры скачкоў на батуце праходзяць Алімпійскія дні моладзі Рэспублікі Беларусь. Тут ідзе не толькі спрэчка за ўзнагароды. Маладыя батутысты маюць магчымасць павысіць свае спартыўныя разрады. Для гэтага трэба прадэманстраваць праграму з высокім каэфіцыентам складанасці. Мацнейшых батутыстаў вызначаць у індывідуальных скачках і парных выступленнях, а таксама ў агульнакамандным заліку. Подобная практика у нас проходит впервые, на что накладывает груз ответственности как на судей, так и на спортсменов. Также на этих соревнованиях спортсмены могут выполнить норматив мастера спорта, кандидатов в мастера спорта и подтвердить его. Тренер написала задачу хорошо показать свою работу, то, что мы работали на тренировках, так мы улучшали, в синхроне мы улучшали синхрон, в индивидуале высоту поднимали, также отрабатывали технику. На этих стартах тренер мне поставил задачу выйти в финал, но у меня не получилось. Немного переволновался, потому что комбинации новые были, непривычно было с комбинациями новыми идти. Наступным стартам для айчынных спартсменаў стане першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце сярод юнакоў і дзяўчат 2013 года нараджэння і маладзейшых за іх спартсменаў. Спаборніцтвы стартуюць 24 чэрвеня у Вілейцы. Команда «Сдюшар» номер 8 города Витебска стала двухразовой пераможцей спартакіяды сярод работников спортивных организаций в области. У спаборніцтвах приняли удел коллективы усіх спортивных установ паўночнага региона. На старт вышли 160 человек. Спочатку аспрэчылі лидерство ў бассейне. Мужчины пераадолелі дистанцию 50 метров, жанчыны 25. Затым на стадионе центрального спортивного комплексу спрэчку за лидерство протягнула легкоатлетичная эстафета и скачки в должиню. В спартакиаде участвует более 160 спортсменов. Обязательным условием является участие руководителя спортивной организации. Мы своим примером должны показывать, что готовы в любое время выйти на спортивные площадки, в бассейн и показать хороший спортивный результат. К сожалению, Управление спорта и туризма облсполкома на прошлогодних соревнованиях заняла почетное 2-е место. Я уверен, наша команда добавила, и мы должны быть в лидирующих позициях. В прошлом году заняли 1-е место и по плаванию, и в стрельбе. Надеемся, что в этом году то же самое мы покажем лучший результат. Ідэя правесці спартакіяду сярод работнікаў спартыўных арганізацый Віцебска нарадзілася год таму і знайшла падтрымку ва ўсіх калектывах. Спаборніцтвы плануюць зрабіць традыцыйнымі, колькасць каманд удзельніц павялічваецца. Важная и самая цікавая навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступная ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і подписывайтеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. До сустрэчы. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки по области воблачно с прояснениями. На большей части территории короткочасовые дожди, у особных районах навальницы. Ветер паўночна-заходний 4,9 метров за секунду, порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +9, +14, днем +18, +23. У Витебску воблачна с прояснениями. Короткочасовый дождь, днем магчыма навальница. Ветер паўночна-заходний 4,9 метров за секунду, днем порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +10, +12, днем +19, +21.